Сімптомы гэтай хваробы праяўляюцца ва ўсіх сферах жыцця беларусаў, асабліва гэтак званых простых людзей, а таксама беларусаў, нацэленых на кар'еру любым коштам. Яны могуць выявіцца ў людзей адукаваных і нават спецыялістаў па нацыянальнай свядомасці гісторыкаў. Гэтая хвароба можа прымаць форму як індывідуальную, так і калектыўную. Узнікае і развіваецца ў адпаведных умовах на працягу стагоддзяў і таксама стагоддзямі лечыцца. Найбольш характэрная для краінаў, якія кіруюцца недэмакратычным ладам, найбольш спрыяльная для яе асяроддзя таталітарная ці аўтарытарная дзяржава. У беларускай і расійскай гісторыі існавалі два падобныя па гучанню, але вельмі адрозныя па сэнсу тэрміны. Хлоп у беларусаў азначаў селяніна, і халоп у расейцаў быў сінонімам слова раб. Наша гаворка менавіта пра халопа, неяк натрапіў спрошчаную, але даволі дакладную расійскую дэфініцыю гэтага паняцця халоп раб з местнага насялення. У цяперашняй Рэспубліцы Беларусь яно відное на кожным кроку, але мы часта не заўважаем, як шмат у нас гэтага халопства як нацыянальнага, так і асабістага. А яно ў кожным горадзе, у кожнай вёсцы, у паводзінах, размове, учынках нашых суседзяў і нас самых. Галоўная яго сутнасць часта падсвядомае адчуванне нацыянальнай непаўнавартасці і імкненне далучыцца да вышэйшай удвухкосці нацыі. Вось моя родная вёска называецца Лупачы, і больш паловы жыхароў мае прозвішча Лупач. Але як толькі чалавек пераязджае ў горад, то змяняе прозвішча праз змену націска ў слове і ўжо гучыць не Лупач, а Лупач. Это таксама падсвядомая праява комплексу халопа ці нацыянальнай непаўнавартасці. Каб стаць чалавекам, трэба адмовіцца ад усяго свайго, у тым ліку прозвішча. Як увогуле праяўляецца беларускі сіндром халопа? Адкуль ён прыйшоў да нас, як закараніўся ў нашай свядомасці, якія вобласці жыцця ён закаранае, чаму часта не адчуваецца, лічыцца нормай. Ці заўсёды так было ў нашай краіне? Пагаворым пра гэта на прыкладах нацыянальнай памяці, найперш на прыкладзе палітыкі нацыянальнай памяці. Беларускі этнас пачаў фармавацца ў далёкай мінуўшчыне, кажучы археалагічнай мовай паміж жалезным векам і сярэднявеччам. Протабеларускія этнічныя ўтварэнні, саюзы крывічоў, драгавічоў і радзімічаў утвараліся ўжо ад 6 стагоддзя. Крывічы стварылі самую старажытную беларускую дзяржаву полацкае княства. У гісторыі беларусаў, як і ў кожнага народа, знойдуцца перыяды найвышэйшага ўздыму і моцы ягонай дзяржаўнасці. Італьянцы лічаць, што гэта было ў іх пры старажытным Рыме. Французы ў перыяд напалеонаўскіх паходаў. Англічане збудавалі сваю імперыю ад канца 18 стагоддзя да Першай усесветнай вайны. У цэнтральна-ўсходняй Еўропе у венгерскае каралеўства найбольшая моц прыпала на 14 стагоддзя, польскага на другую палову 15-16 стагоддзя. Беларусы ў сваёй гісторыі мелі наймагутнейшую дзяржаву Вялікае княства Літоўскае ў 15 стагоддзі, калі яна сягала ад Балтыйскага да Чорнага мора. І хоць у 16 стагоддзі у выніку непарыўных войнаў з Масквой яна пачала траціць тэрыторыі, беларуская мова яшчэ доўга заставалася дзяржаўнай і дамінавала ў грамадскім жыцці, што спрыяла яе развіццю у адрозненне ад большасці краінаў Еўропы, дзе афіцыйнай мовай была латынь. Невыпадкова Леў Сапега напісаў у прадмове да літоўскага статута: «Ніякой чужой мовай, а ўласнай маем пісаныя правы». Пачаткі нацыянальнай хваробы беларусаў, сіндрома халопа, інакш кажучы комплекса нацыянальнай непаўнавартасці, сягаюць у канец 16-17 стагоддзя, калі пасля Люблінскай уніі беларуская арыстакратыя, шляхта разам з польскімі залатымі шляхецкімі вольнасцямі пачала пераймаць польскую мову і культуру. Паступова на працягу 17-18 стагоддзяў шляхта, а за ёй мяшчане станавіліся палякамі ментальна, і ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя, у час змагання за нацыянальнай дзяржавы, гэтыя станы падтрымалі ў абсалютнай большасці польскую дзяржаву. Беларускі народ страціў высокую культуру і стаў гэтак званым сялянскім народам.
як славакі, славенцы, літувісы і іншыя. Асабліва неспрыяльным для беларускага нацыянальнага руху было тое, што ўся тэрыторыя краіны трапіла пад уладу адной, а не некалькі імперіяў. Да таго ж, расійская імперія аказалася самай недэмакратычнай дзяржавай у Еўропе. Яна апошняй вызваліла сваіх сялянаў ад прыгоннага права, фактычна рабства, а беларусаў і украінцаў не лічыла асобнымі народамі, толькі адгалінаваннямі рускага племя. Татальная палітыка русіфікацыі накрыла краіну пасля няўдачы паўстання 1863-64 гадоў. Галоўнае, беларусам забаранілі нават пачатковую адукацыю на роднай мове, чаго не было нідзе ў Еўропе. Занікла даўняя развітая традыцыя прыгожага беларускага пісьменства. Гісторыю беларусам пісалі іх пераможцы, зыходзячы са сваіх дзяржаўных інтарэсаў. Некалькі пакаленняў беларусаў, прайшоўшы чужую школу у фактычна чужой дзяржаве, успрымалі тое як належнае. Галоўная выснова з іх штодзённага вопыту: каб стаць чалавекам, зрабіць кар'еру, набыць грамадскі статус, трэба далучыцца да пануючага народа і адмовіцца ад усяго свайго. Вясковага жыццёвага ўкладу, культуры, мовы, часам і бацькоў, пра што выдатна напісаў Васіль Быкаў у аповесці «Аблава». Нават пасля аднаўлення нацыянальнай дзяржаўнасці у пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя комплекс непаўнавартасці, сіндром халопа надалей сядзіць у падсвядомасці беларускіх масаў. Пра гэта выразна сведчыць палітыка гістарычнай памяці, калі чужыя войны, у якіх цярпелі беларусы, аб'яўляюцца айчыннымі, калі ставяцца помнікі несапраўдным героям. Па ўсёй краіне плошчы, вуліцы, помнікі, музеі услаўляюць не нацыянальных герояў, а катаў беларускага народа, пачынаючы ад Леніна і канчаючы Сталінам. Няма шанавання беларусаў, якія сапраўды заслужыліся для айчыны, аддалі за яе жыццё, а ўслаўляюцца захопнікі і здраднікі, вось як Сімеон Полацкі, людзі, якія змагаліся супраць беларускай дзяржаўнасці. У першыя дзесяцігоддзі 21-го стагоддзя пачалі па ўзору Расіі ставіць помнікі царскім дзеячам ці сучасным расійскім героям, кшталту царскага гарадавога ў Менску ці расійскага дэсантніка ў Берасці. У беларускіх гарадах, асабліва на ўсходзе краіны, а таксама і ў Менску, апошнія гады з'явілася такая дзіўная мода. У назвах прыватных нейкіх установаў, найперш, напрыклад, кавярань, рэстаранаў, а таксама іншых, з'яўляецца на канцы слова такая літара «Ер». Правільная назва ці цвёрды знак. Гэта літара, якая існавала якраз у алфавіце расійскім да рэвалюцыі 1917 года, да бальшавіцкага перавароту, якая асацыюецца з царскай Расіяй. Это такая мода увядзення гэтай літары, якая паказвае на тое, што гаспадар мае прыемныя асацыяцыі і навязвае кліентам этой асацыяцыі з царскай Расіяй. Эта літара цікавая, яна ўжо ў 19 стагоддзі лічылася абсалютна непатрэбнай у расійскім алфавіце. У прыватнасці перасталі выкарыстоўваць у тэлеграфных паведамленнях. Афіцыйна яна была скасаваная з алфавіта ў 1918 годзе новай бальшавіцкай уладай і асацыюецца ў свядомасці масавых грамадзянаў менавіта з расійскай імперіяй. І што цікава, нібы такая бескрыўдная мода. Але калі браць гісторыю, то можна зразумець, напрыклад, што канадцы любяць Брытанію, бо Брытанія павялічвала ўладу канадскіх прэм'ераў. Можна зразумець сімпатыі фінаў да Расіі, бо Расія фактычна ўратавала Фінляндію ад асіміляцыі шведамі. Расійская імперія дала Фінляндыі канстытуцыю, дала парламент. Уласнае войска мела Фінляндыя праз усё 19 стагоддзя, а калі браць дачыненні Расіі і Беларусі, то самыя страшныя паразы, самыя страшныя страты чалавечыя, самыя страшныя тэрытарыяльныя, самыя вялікія тэрытарыяльныя страты Беларусь дазнала ад Расіі. Аб'ектыўна кажучы, гісторыі Беларусі і Расіі самым вялікім ворагам на працягу ўсёй гісторыі Беларусі, краіна, которая нанесла найбольшыя шкоды і страты нашаму народу, была Расія. І таму вот гэтая мода, это такі дыскамфорт, абсалютна дысацыяцыя паміж рэальнай гісторыяй і сучаснасцю. І, можа быць, трохі будзе жорстка, але прыходзіць на памяць вершы, радкі з паэмы Некрасова «Кому на Руси жить хорошо», что люди холопского звания сущие псы иногда. Чем тяжелее наказание, тем им милей господа.
У слаўным горадзе Менску ад 19 стагоддзя існавала вуліца Новазахараўская. Але зараз яна носіць імя Александра Мяснікова, сапраўднае прозвішча Мяснікан. Тут на памятнай шыльдзе напісана, што гэта відны савецкі партыйны, гэта значыць камуністычны дзеяч. І ён вядомы тым, што супраціўляўся усім формам беларускай дзяржаўнасці, адмаўляў любую праяву незалежнай Беларусі. І дзяржаўнасць нацыянальную, нават дзяржаўнасць савецкай Беларусі. Любой іншай краіне гэты чалавек папросту быў бы у нябыцці. А ў незалежнай рэспубліцы Беларусь у сталіцы Менску маецца плошча імя Мяснікова і доўгая вуліца былая Новазахараўская, пад якой, што цікава, цячэ амаль на ўсім яе працягу знакамітая рэчка Няміга ў калектары падземным. Так вось гэтая вуліца носіць імя Мяснікова, Мяснікана, памятная шыльда змешчана на ўрадавым будынку, дзе месяцца 4 міністэрства незалежнай Беларусі. І як ацэньваць гэтую з'яву? Хіба ніяк інакш, як выразную завостраную форму сіндрома халопа. Сіндром халопа ў Беларусі відочны ўсюды, асабліва сярод беларускага начальства. Это відаць на прыкладзе таго, як шануецца памяць некаторых расійскіх дзеячоў, прадстаўнікоў так званай моцнай рукі. У Гародні 23 верасня 2011 года адкрылі памятную шыльду Пятру Аркадьевичу Сталыпіну, это кіраўніку расійскага ўрада, які праводзіў у Расіі кардынальныя рэформы, які, акрамя іншага, быў вядомы тым, што душыў расійскую рэвалюцыю 1905-1907 гадоў. Ад таго часу ад яго дзейнасці сталіся ў расійскай мове такія паняцці, як сталыпінскі вагон і сталыпінскі гальштук. Это вяроўка, это петля, у якой вешалі рэвалюцыянераў расійскіх таго часу. Гэта якраз прадстаўнік моцнай рукі, увасабленне моцы расійскай імперіі. І менавіта ў Гародні адкрыта яму памятная шыльда, хоць ён быў нібы фармальна датычны да Гародні толькі некалькі месяцаў. Ён быў гарадзенскім губернатарам з траўня 1902, там па які-то месяц 1903 года, 8 месяцаў, але фактычна тут быў яшчэ менш. Але в Расіі і в свядомасці беларускага чынавенства эта асоба усведамляе пана, моцную руку. І тут пры прысутнасці расійскага пасла Сурыкова у урачыстай абстаноўцы пасля правядзення конкурса абласным управленнем культуры была адкрыта яму памятная шыльда, такі найвыразнейшая праява гэтага самага вялікага сіндрома беларускай нацыянальнай хваробы, сіндрома халопа. Беларусы не лепшыя і не горшыя за іншыя суседнія народы, хіба толькі трапілі ў гістарычныя умовы найгоршыя. І гэты сіндром халопа таксама мае гістарычныя падставы. Мы занадта доўга былі пад акупацыяй Расіі і не змаглі, гэтаксама як Украіна, збудаваць незалежную дзяржаву пасля Першай усесветнай вайны. Праз свой амаль 40-гадовы вопыт працы гісторыка пераканаўся, што беларуская гісторыя не горшая за гісторыю суседзяў. Ёй можна знайсці шмат таго, чым можна ганарыцца. Напрыклад, унікальная мадэль рэлігійнага жыцця, грамадскага жыцця, талерантная мадэль, якой нідзе не было ў Еўропе. Або знакамітымі літоўскімі статутамі на беларускай мове, якія дзейнічалі 350 гадоў. Беларусы могуць шмат чым ганарыцца, у прыватнасці тым, што, напрыклад, свой час былі асветнікамі Украіны і Расіі, менавіта ў 16 стагоддзі, калі ў нас дзейнічалі дзясяткі друкарняў, якія абслугоўвалі ўсю ўсходнеславянскую Еўропу. Або могуць ганарыцца тым, што ніколі не дапускаліся жыдоўскіх ці якіх іншых пагромаў. Проста у нас занадта доўга не было ўласнай дзяржавы. І цяпер сіндром халопа праяўляецца таксама ў адносінах унутры грамадства. Каб лячыць хваробу, трэба спачатку яе выявіць, менавіта паставіць дыягназ. Правільны дыягназ – гэта ўжо палова поспеху лячэння. І як у алкаголікаў, трэба для пачатку лячэння прызнацца сваёй хваробе. Тут не можа быць ніякага самападману. Кшталту беларусы гэта рускія са знакам якасці. Трэба голасна аб'явіць: мы, беларусы, церпім на сіндром халопа. І гэта будзе пачаткам выздараўлення.